Добрый вечер, шановное господарство. Суббота, 28 сакавіка, на гадзінніках 21 і самы час падсумаваць галоўныя навіны. З вами Вітаўт Ціўчык, запрашаю на аб'ектыў. Расія закрывае межы. Вашынгтон працягвае руку дапамогі. У Беларусі працягваюць гуляць у хоккей и футбол. Мы люди подневольные, которые от нас это не зависит, вы прекрасно понимаете. Смяротнасць ад каронавіруса зноў б'е рэкорды. Сусветнага крызісу ўжо не пазбегчы. Аднаўленне можа пачацца ў 2021 годзе, але толькі калі ў нас атрымаецца лакалізаваць вірус паўсюль. Памяць пра гісторыю ў складаны час. Экскурсия по мясцінах БНР у Менску. Мне уже 30 лет, а я только сейчас узнаю про историю Беларуси, такую правдивую историю. Расія з панядзелка цалкам зачыняе сваю мяжу, у тым ліку для сваіх грамадзянаў. Гэтак распарадзіўся прэм'ер-міністр нашых усходніх суседзяў. Прыпыняць рух праз аўтамабільныя, чыгуначныя, пешаходныя, рачныя ды змяшаныя пункты пропуску. Мяжа з Беларуссю не выключэнне. Віталь Бабін. Сапраўдны рай пасланы з нябёсаў. Гэтак некаторыя футбольныя заўзятары называюць беларускую найвышэйшую лігу. Ужо другі тыдзень ледзь не ўвесь свет сочыць за чэмпіянатам Беларусі. У гэтыя няпростыя часы, калі пандэмія COVID-19 прыпыніла амаль усе спартовыя спаборніцтвы па ўсім свеце, айчынныя клубы найвышэйшай лігі працягваюць гуляць. І нават пры гледачах на трыбунах. Неужо яны не боятся небяспечнага вирусу? Не опасаемся. У нас же в Беларуси нету коронавируса. Как батька сказал, он нас обойдет стороной. Я забочусь о своем здоровье, о здоровье других. Почему на футбол пришли? Потому что я всю жизнь болел и буду болеть за футбол. Ой, и вы еще туда поехали. У меня дочка в Италии, и вчера так репетировала, чтобы никуда ничего не ходил. Я разумею, что есть рызыка, але я лишу не такая уж великая. С тым, что рызыка есть, погоджаются и футболисты, и тренеры командов. Конечно, немножечко есть такая боязнь, что вокруг все как-то шарахаются от этого коронавируса. Ну, пока что играем, ни одного случая, слава богу, не было. И дай бог, так дальше будет. Мы люди подневольные, которые от нас это не зависит, вы прекрасно понимаете. У нас проходит чемпионат, и играем в него. Первое, это, конечно, здоровье любых людей. И я очень надеюсь, что все будет хорошо. Кіраўнік краіны таксама сёння займаўся спортам. Лукашенко гуляў у хоккей. З ягоных слоў, гэты від спорту найлепшыя антывірусныя лекі. Падобная рыторыка гучала і напярэдадні падчас сустрэчы з працаўнікамі прадпрыемства «Белгипс». Я живу той же жизнью, что и жил. И вчера тренировка с хоккеистами, встречаюсь с этими, руки пожимаем, обнимаемся, там, калашматим друг друга и так далее. Тым часам выглядае на тое, што Крэмль да праблемы распаўсюду каранавіруса ставіцца больш адказна, чымся ягоны хаўруснік. На распараджэнне расійскага ўраду з 30 сакавіка Расія цалкам закрывае межы, у тым ліку і з Беларуссю. Палітолог Вольга Харламова лічыць, што захаду прынялі, каб расейцы падчас каранціннага тыдню трацілі грошы ўнутры краіны, а не за яе межамі. Але прычына не толькі ў гэтым. Закрыццё межаў з боку Расійскай Федэрацыі, у тым ліку і з Рэспублікай Беларусь, гэта можа быць такая рэакцыя, мы пакрыўдзілись, дакладней зараз уже не мы, но зараз уже пакрыўдзілась Расія на тое, што у Беларусі футбол ёсць, а дня единения народов Беларусі і Расіі нема. На які канкрэтна тэрмін Расія закрывае сваю мяжу, не паведамляецца. Віталь Бабін, Белсат. Польскі сейм унёс папраўкі ў выбарчы кодекс, згодна з якімі людзі старэйшыя за 60 гадоў і тыя, хто застаецца на каранціне, змогуць галасаваць дыстанцыйна. Украінцы масава вяртаюцца на радзіму, а МВФ абвесціў рэцэсію. Што адбываецца ў свеце ў сувязі з пандэміяй каронавіруса? Ірына Дарафійчук. Цягам мінулых сотняў цераз украінскую мяжу прайшлі каля 50 тысячаў чалавек. З іх амаль 37,5 тысячаў вярталіся ва ўкраіну. Праз гэта на памежных пераходах утварыліся вялізныя чэргі.
Калі б прытрымлівацца правілаў адлегласці і стаць за 1,5-2 метры адзін ад аднаго, чарга расцягнулася б да Кракава. Натоўп людзей, а маскі толькі адзінкі маюць, не кажучы пра нейкую бяспечную адлегласць. Украінцы, пераважна працоўныя мігранты, масава пачалі вяртацца дадому пасля таго, як прэзідэнт Уладзімір Зяленскі абвесціў пра закрыццё межаў. Мы дзеем настолькі жорстка, наколькі гэтага патрабуе сённяшняя сітуацыя і выклікі будучыні. Менавіта таму да канца пятніцы 27 сакавіка будзе закрытая дзяржаўная мяжа і прыпыненыя ўсе пасажырскія перавозы. З інфармацыі, размешчанай на сайце Міністэрства замежных справаў Украіны, вынікае, што трапіць на яе тэрыторыю можна і цяпер, на ўласным аўтамабілі ці пешкі. Паводле BBC, сёння мінаюць украінскую мяжу значна менш людзей, чым учора. Тут трэба ехаць, роботы сталі, няма працы. Хвалю банкрутстваў і скарачэння працоўных месцаў лічыць галоўную пагрозу для сусветнай эканомікі Міжнародны валютны фонд. Адмыслоўцы МВФ афіцыйна пацвердзілі пачатак сусветнай рэцэсіі. Цяпер стала зразумела, што мы ўступілі ў рэцэсію такую ж ці нават горшую, чым у 2009 годзе. Аднаўленне можа пачацца ў 2021 годзе. Але толькі калі ў нас атрымаецца лакалізаваць вірус паўсюль і перадухіліць пераход праблемаў з ліквіднасцю ў праблемы плацежаздольнасці. Супрацоўнічаць і аб'ядноўвацца заклікаў лідара Украіны ў Вялікай двадцаткі генеральны дырэктар Сусветнай арганізацыі аховы здароўя Тедрос Гебрейезус паведаміў пра лячэнне першых пацыентаў у Нарвегіі ў межах праграмы «Тэсты салідарнасці». Навукоўцы будуць параўноўваць бяспеку і эфектыўнасць 4 розных медыкаментаў супраць COVID-19. Удзел у тэстах салідарнасці бяруць хворыя добраахвотнікі. Да праграмы ўжо далучылася 45 краінаў. Тыдні былі жахлівыя, неверагодная колькасць болю. У мінулую пятніцу сюды прыязджала хуткая. Я думаю, гэта цудоўна, калі мой муж, я ды іншыя хворыя на COVID-19 можам спыніць развіццё хваробы і дапамагчы хворым людзям. Амерыканская кампанія Abbott Laboratories заявіла, што з наступнага тыдня пачне выпускаць штодзённа 50 000 тэстаў на каронавірус, якія дазваляюць атрымаць вынік цягам некалькіх хвілінаў. Са снежня мінулага года каранавірусам у свеце заразіліся больш як 600 000 чалавек. Больш за 28 000 памерлі. Больш за ўсё хворых цяпер у Злучаных Штатах. У Італіі ж цягам мінулых сотняў памерлі 969 чалавек. Гэта найвышэйшы паказнік для асобнай краіны з пачатку пандэміі. Тым часам кітайскі Ухань пасля больш як двухмесячнай ізаляцыі часткова адмяніў каранцін. Ірына Дарафейчук, Белсат. Не забыць і ўсё згадаць. У цэнтры Менску зладзілі экскурсію, прысвечаную 102-м угодкам Беларускай Народнай Рэспублікі. Даследнікі разам з удзельнікамі тэатру «Жывая гісторыя» і ўсімі ахвотнымі прайшліся мясцінамі БНР у сталіцы. Пабывала на сустрэчы і мая калега Галіна Абакунчык. У Менску працягваюцца святкаванні, прысвечаныя 102-м угодкам Беларускай Народнай Рэспублікі. Гісторыкі, акторы, экскурсаводы зладзілі экскурсію па мясцінах БНР у Менску. Мы з'яўляемся аматарамі беларускай гісторыі. Не так даўно мы адзначалі 102-е угодкі Беларускай Народнай Рэспублікі, таму натуральна, што неяк трэба адзначыць. Многія адрасы і мясціны БНР добра знаёмыя і сённяшнім менчукам. Так, гэты будынак Нацыянальнага банку 102 гады таму быў друкарняй, дзе і была надрукаваная устаўная грамата Беларускай Народнай Рэспублікі. Цікава, што на месцы Нацыянальнага банку была калісьці друкарня. У школе такое не распавядаюць. Яшчэ адно знакавае месца мясціну БНР, цяперашні тэатр імя Янкі Купалы. Тут адбываўся беларускі сход, які паклаў пачатак тым гістарычным падзеям. Я ніколі не бачыў гэтыя будынкі, дзе гэта ўсё адбывалася, і было проста цікава пачуць гэтыя гістарычныя сродкі. Цяперашні будынак музычнага каледжу – гэта колішнае месца паседжання ўраду БНР. Тут экскурсія суправаджалася не толькі гістарычным аповедам, але і тэатралізаванай кампазіцыяй. Зараз мы бежанцы пачатку 20-го стагоддзя. Мы стараемся перадаць гэту атмасферу, которая была 100 таму на гэтых землях. Я лічу, што арганізацыя падобных экскурсій по городу Менску з'яўляецца вельмі важнай з'явай для нас, як для народа, для таго, каб памяць пра тыя падзеі яна жыла,
каб маладое пакаленне яно пераймалася тымі каштоўнасцямі і ідэаламі, якімі жылі ўтваральнікі Беларускай Народнай Рэспублікі. Это тое, што нам патрэбна сёння, каб у нашым народзе былі такія людзі, гатовыя ахвяравацца дзеля сваёй краіны. Мне уже 30 лет, а я только сейчас узнаю про историю Беларуси, такую правдивую историю. І завершылася экскурсія ціня каля самага галоўнага будынку з гісторыі БНР на вуліцы Валадарскага, 9. Тут 102 гады таму, 25 сакавіка 1918 года, была абвешчана Беларуская Народная Рэспубліка. Ад гэтага часу Беларуская Народная Рэспубліка абвяшчаецца незалежнай і вольнай дзяржавай. Жыве! Жыве Беларусь! Зраби щасливой країну. Галіна Бакончык, Белсад. А на тэрыторыі Дзяржаўнага музею народнай архітэктуры і побыту ў вёсцы Азярцо, што пад Менскам, сёння гукалі вясну. Старажытнае свята, звязанае з заклікамі хутчэй абудзіцца ад зімы і распачаць новы цыкл жыцця. Ад сустрэчы вясны шмат у чым залежаў дабрабыт селяніна, таму адзначалася свята урачыста, весела і шумна. З гэтага свята пачыналася ўжо пасевы, і трэба было нагукаць вясну, каб яна прыйшла цёплая, добрая, прыемная. Робім такія рэканструкцыі, якія вось раней бытавалі на нашых землях беларускіх. Это вось вяснялкі будуць гукаць, будуць чутны ад нашых. Вось я буду спяваць, яшчэ моя сяброўка. Вось мы будзем спяваць гэтыя веснавыя песні, будзем рабіць абыход двароў, каб запытаць у дарослых людзей, можна ли ўвогуле пачынаць на гэтае свята. Зима замыкайте, зима замыкайте. Сегодня мои внуки сказали, поехали сюда, побудем, поглядим, что тут творится. И им вельми нравится. Это для будущего, это чтобы они знали, как обрабатывалась земля, чем обрабатывалась. Вот мы заходили, показывали им это. Без традиций-то нету и движения вперед. Если все забыть то, что было с нашими отцами, дедами, вот, то ничего хорошего впереди не ждет. У нас есть свои, яшчэ жывучыя да сённяшняга дня свята і песні, традыцыі, якія вось сённяшні дзень сучаснасці ладзяцца, і вось гэта менавіта трэба захоўваць, перанімаць, пакуль што ёсць каго з гэтых носьбітаў. І гэта важна, таму што зараз, калі вось шмат розных краін, яны пытаюцца паказаць нешта сваё асабістае, мы таксама можам паказаць, што мы таксама такія цікавыя і прыгожыя. Лета ўсё бліжэйшае. Сёння ўначы нашыя суседзі з еўразвязу, а таксама Украіна пераходзяць на летні час, пераводзячы стрэлкі на гадзіну наперад. Такім чынам, заўтра ў Беларусі, якая круглы год жыве паводле летняга часу, лічбы на гадзінніках будуць супадаць не толькі з заходнімі рэгіёнамі Расіі, дзе ўсталяваны пастаянны зімовы час, але і з Літвою, Латвіяй ды Украінай. З Польшчай розніца ў часе складзе гадзіну замест сённяшніх 2. Спадарства, гэта былі ўсе навіны суботы. Тым часам стала вядома, што калі б не каронавірус, у Беларусі маглі б збудаваць яшчэ цэлую грамадскую прыбіральню. Жарты, якія часта супадаюць з навінамі ўжо зараз у вечаровым шпілі ад Алеся Карніенкі. Я ж з вамі развітваюся. Да пабачэння.